Першы раз я ў Васіля Іосіфавіча ўдома. Даўно ўжо яго ведаю, як майстра. І як аматара старыны, такога ж, як і я. Ну, вось паглядзіце, якая печка ў яго. Печка выкладзена з цэглы, але, ну, і зверху яшчэ абкладзена пліткай. Прыгожанька, прыгожанька выглядае печка. Васіль Іосіфавіч нас частуе А што гарбатай. тычыцца маёй цікаўнасці да ўсяго таго, што мае нейкі час, гісторыю нейкую, то я з дзяцінства калекцыяніраваў манеты. Ух ты! Ёсць нешта ў вас захавалася? Значыць, потым, калі часы памянялись, і гэта стала бізнесам, я ўсё гэта закінуў, але ў мяне асталась цікаўнасць. Я купляю кнігі, якія мне сустракаюцца, дзе што ну, прачытаць магчыма. Потым О, добра. я вам на такую вот домотканую кружку дам, так? На табе больш. Ух ты! Ну, Рарытэт. да. Давайце я пакажу. Паглядзіце, які рарытэт. Конаўка, якая з гліны вырабленая. Ну, увогуле, таксама артэфакт такі жывы. Гэта ўжо, ну, не ведаю, ну, нашым стагоддзі, 21 таксама ёсць майстры робяць, але вось рарытэтная конаўка. З чабрецом, да? Чабрэц. А што Таксама тычыцца збіраю. таго, што тут ніхто нічога не забярэ. Это привычка такая сидеть, и чтобы на руках все было. Значыць, што я магу сказаць пра тое месца, дзе вы знаходзіцеся? Мае продкі тут пасяліліся падчас калектывізацыі. А раней бацька мне паказваў месца, дзе наш хутар быў. Але я тады быў зусім малы, мо гадоў 10. І мне яно было не вельмі цікава, і ніхто мне не растлумачыў, што гэта больш табе ніхто ўжо не пакажа. Так што я прыкладна ведаю, у якім напрамку, дзе прыкладна. Але вот, чтоб прыйти і пальцам паказаць, вось на гэтым месцы быў наш хутар, я ўжо не магу. А ўвогуле ўсё месца ад Якімавай слабады да Баравікоў было ў хутарах. Таксама і да Шацілак, і хутары, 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 і людзі жылі на хутарах. А ўжо як была калектывізацыя, значыць, ну вот мы пасяліліся тут. Значыць, па тых знаходках, якія я тут зрабіў, магу сцвярджаць, што людзі жывуць тут з 16 стагоддзя ўжо пастаянна. Быў у мяне прафесар Расадзін, я яму паказаў вырабы, не вырабы, а рэшткі керамікі. І ён мне сказаў, калі б ты яе мне падкінуў на Шацілінскі востраў, то я б ніколі не зразумеў, што гэта не Шацілінскі востраў. То есть кераміка адпавядае часу, калі тут пасяліўся Шаціла. Гэта пачынаючы з 16 стагоддзя. Значыць, мы з ім знаёмы, ён у мяне тут быў, мы з ім доўга размаўлялі, і я яму нешта паказваў. Яшчэ я яму паказаў рэшткі краменчыка, крамянёвыя рэшткі. Ён некалькі штук отобраў і сказаў, што гэта дакладна неаліт, каменны век, прылады працы. Калі цікава, я магу паказаць, у мяне нават тут нешта. Пакажаце. Цікава. І, значыць, а некалькі отобраў і сказаў, што для таго, чтобы сцвярджаць, што гэта так ці інш, надо правесці ну, яшчэ даследаванне, ну, але на тым яно і закончылася. Так што з каменнага века 4-5 тысяч гадоў тут людзі жывуць. Можа, былі якія перапынкі, можа, людзі куды зыходзілі, можа, там было, напэўна, з кім-то зроблена то, што і з Каралёвай слабадой, Казімежам. Ну, але Ва всякім выпадку. Ну, а што будзе далей? Не, это уже не надо записывать. Василий Иосифович говорит, не ведаю, што будзе далей са Слабадой Якімаўскай. Так а што будзе? А, ну ясно, што вы разумееце. З заводамі з гэтымі маеце на ўвазе? Ну, сапраўды так. Монеты тут знаходзілись, монеты знаходзілись, пачынаючы з 16 стагоддзя. Ну і калі хто монетамі цікавіўся ў свой час, то можа вспомнить такія назвы: Тымф, Барацінок. Ну, вот тут яны знаходзілись. Можа, тых барацінкоў і яны не так і, ну, даволі танныя манеты, яны сустракаюцца даволі часта, але ж справа не ў тым, колькі эта манета каштуе, а справа ў тым, што яна сведчыць аб тым, што тут людзі жылі. Яно стагоддзямі і было Якімавай слабадой. А ўжо потым, калі пачалі, ну, людзей больш Сяліцца. сяліцца пачалі, то, па-першае, яны засялілі адначальна, Якімова слабада з гэтага боку была. Ну, З нашага. з адваротнага атрымліваецца. Не ад горада. Не з боку горада, а з боку Не, отсюда. по Начиналось улице, отсюда, по улице, да. вот А, по это, улице. это бок. А, вось Потом достроили. поворот гэты, так? Не поворот, ну вот, Вот сюды. Вот пачынаючы метраў 100 з того боку і до старога магазина. І менавіта вот як вуліца ідзе, так вот з нашага боку вот это вот была Якімова слабада. Ясно. А той бок, там былі якія-небудзь пабудовы, там, магчыма, былі лаўкі, а іх да рэвалюцыі было чатыры штукі. Там это ж цэнтр быў уезда, Волосны цэнтр, ці як он назывался? Цэнтр, не волосць. Барская волость была, а тут Якимово-Слободская Это была. уезд. Барская волость, а у вас была Якимово-Слободская волость. Все правильно. Ну, Волосны центр. Уже не буду это самое сцвярджаць дакладна, но во всяком выпадку тут былі і станцыя ямшчыкоў, і цэнтр вот этот вот адміністрацыйны, і лаўкі, і нейкія такія майстэрні. Ну, але ўсё, бачыш. А сегодня совсем іншая ситуация. Сёння цэнтр тунеядцаў. Аж гора ў слабадзе. Вот у мяне тут сколькі разоў лазілі, абкрадалі. Рабуют, так? Ясно. І смех у тым, што я ведаю, хто это зрабіў. И не докажешь. Так? Я яму ў вочы кажу, што это ты зрабіў. Ну. Што я яго біць буду, і нават каб пасіляў, так я б яго не пасіляю. Одному говорю: «Это ж ты у меня забрал». Не, не, это не я. Я на шухере стоял. Василий Иосифович сказал, что в Якимовой Слободе жили в основном белорусы большей часткой, а невялічкая частка была евреи. А вось у Шацілкі ўжо гэта была польска-яўрэйскім мястэчкам. Ну, наколькі я ведаю, Василий Иосифович, это было ў пачатку 20 стагоддзя. Евреяў да 20 стагоддзя ўвогуле ў Шацілках не было. На мапах старых 1866, по-моему, года, ці не памятаю, вот, ну, другой паловы 19 стагоддзя ёсць мапа, в інтэрнэце можна знайсці. І там Шацілкі пазначаны як аколіца Шацілкі. А евреи уже паселіліся за звоном набатам, вось сюды, дзе зараз уже крама «Лагуна». І атрымаецца, што гэтага пасялення тады яшчэ не было. Ну, няма іх на мапах. Значит, не было евреяў. І відаць, што вот, падзеі пачатку 20 стагоддзя, вось гэта там лютаўская рэвалюцыя, гэтак званая. Ну, і конечно. гэтак далей, вось. Человек же ж мне мог рассказать только то, что было на памяти. А ранее он не мог ведаць, Конечно. что было. То вось з гэтага часу евреі пасяліліся ў Шацілках. Ну і вот этот дзед расказвае потым то, што ён ведае, то, што он памятае, то, што яму бацька расказаў. Вот, значит, у шацілаўскіх католікаў, палякаў, зямлі было крышку больш, чым вот у нас тут. Можа, людзей тут больш было, потому можа, яны больш былі ў такім стане з прывілегіямі. Но ва всякім выпадку беларусы са Слабады часто арендавалі землю у палякаў з Шацілак. І, значит, расчет быў, разлік быў у канцы урожаем. Ну так вот, он вспоминает такі выпадак, што яго бацька браў у аренду землю у шацілаўскага этого, значит, ну там, напэўна, шляхта была уже, шляхціча, ну, чалавека. І той прыехаў, значит, осенью забраць сваю частку урожая, якая яму належыць. Ну и этот дед говорит: «Так что ты берешь? Ты же возьми да посчитай снопы там». Он говорит: «Что-то я не буду считать, я тебе верю». То есть вот такие были отношения. Значит, Даверальныя. Да, чалавек браў у яго ў аренду, аддаваў плату, а тот і не лічыў нават, што ён яму аддае. Давер быў, людзі жылі мірна, не было ніякіх не было, ну, канфліктаў. Ну, вот это ж тоже что-то значыць. Ну, так, гэта таксама паказчык нейкі. Што людзі давярялі. Яшчэ чайку? Ну, не, спасибо. Пакажаце што-небудзь яшчэ цікавае? Каменчыкі. Ну, каменчыкі. Каменчыкі. Зараз паглядзім. Керамікі. Это вот каменчыкі ўсе, якія я знайшоў, але каменчыкі менавіта это самае. Слово выскочило з головы. Кремень, кременевый. Ну, а то, что Рассадин отобрал, это вот я их у паперку отложил, и они вот, значит, у меня тут знаходзяцца. Ну, на первый погляд, так это звычайныя каменчыкі, але калі прыгледзецца, то вот это вот рэштка ножа. Это уже явно видно, что рэштка ножа. Таксама. Таксама. А вот это вот, наколькі я разумею, это ложилось, значит, ну, на нейкую выснову, ложилась скура и нечым стукалась и пробивалась дырка у тым самым. Так вот это вот, и он отклаў, что як вырабы працы чалавека каменнага века. Ну, а тут яшчэ шмат розных. Вось такія рэшткі ножа людзей каменнага веку знайшоў Васіль Іосіфавіч у сабе тут у вёсцы. Сергей Евгеньевич нават размаўляў са мной, чтобы залажыць тут нейкі раскоп менавіта на маім участку. Я яму не адмовіў, але ён другі раз да мяне не звярнуўся. Я не вельмі перажываю. Чаму? Ай. Нешта резкость не фокус не наводится на каменчыкі наши. Ну, нешта кепска наводится фокус. Эй, фокус, ты дзе? Вось тут насупраць акна. Ну, это мне дома яшчэ нешта ёсць. Спадарства, вось Васілій Коваль падарыў мне вось гэтую цэглу, знойдзеную ў вёсцы Якімова Слабада. Прадпрыемства існавала ў Бабруйску, больш падрабязней я вам скажу пазней. Вельмі каштоўны артэфакт, цэгла 19 стагоддзя другой паловы. Конца 19. Да, конца 19 стагоддзя. Яшчэ адзін артэфакт вёскі Якімова Слабада, цэгла з таўром. Давайте разам паглядзім. ПКАЧБ. ПКАЧБ. Пасля кожнай літары стаіць кропка. Што гэта за цэгла, будзем высвятляць таксама, шукаць. Ну, дзякуй, Васіль Іосіфавіч, што вы падарылі мне цэглу. Спадзяюся, што яна доўга захаваецца. Прадаць не прадаў бы, а падараваць, калі ласка. Не, я таксама не буду прадаваць, вот я проста ўжо зацікавіўся зборам гэтых цэглаў, і мне ўжо самому цікава. Хаця б па адной цэгле мець тых цэглаў з таўром, якія знойдзены ў нашым раёне. Дарэчы кажучы, у нас пяцёра дзяцей было, чацвёра рождались вот тут вот. А ўжо апошняя Нінка. Пашукайце яшчэ цэглы. Ну, я говорю, я ж тебе пообещал. Патэлефануйце. Ну, Потому что скажу. я хочу уже это все здымаць, каб гэта дзесьці захавалася на відэа. Ну. І няхай людзі потым на будучыню ведаюць. Мне гэта цікава. Як і Спасибо, што я калі цікава. Все. Дай вам Бог здоров'я. Гісторыю гэтай цэглы распавялі ў інтэрнэце бабруйскія краязнаўцы, а таксама супрацоўнікі Бабруйскага краязнаўчага музею. Вось яны высветлілі, што бабруйскія мяшчане Кавалерчык і Орлік другой палове 19 стагоддзя арендавалі плошчы цагельні у іншых вытворцаў, у братоў Пружыніных. Дакладная дата вытворчасці цэглы Кавалерчыка і Орліка невядома. Яна вызначана прыкладна па гасцініцы «Бярэзіна» ў Бабруйску, якую ў другой палове 19 стагоддзя будаваў памешчык Незабыткоўскі. Будаўніцтва гасцініцы скончыла ў 1897 годзе. На другім паверсе яе былі выяўлены цэглы Кавалерчыка і Орліка. Такім чынам можна вызначыць, што вытворчасць гэтай цэглы было распачата не пазней за 1897 год. У перыяд эканамічнага пад'ёму 1900-1913 года на прадпрыемстве Кавалерчыка і Орліка працавала ад 33 до 40 працоўных. Гадавы зварот капіталу складаў ад 7 до 12 тысяч рублёў. Па дадзеных на 1 ліпеня 1915 года вытворчасць цэглы Кавалерчыка і Орліка скарацілася на палову, на 50%, і колькасць занятых на іх прадпрыемстве складала всяго 20 чалавек. За ўвесь перыяд вытворчасці цэглы Кавалерчыка і Орліка таўро ў іх было двухрадковым, якое складаецца з прозвішч двух вытворцаў, напрыканцы якога ставіўся нумар пашэрагоўшчыка. Вось такое таўро. Пачатак не вельмі адціснуўся. Кавалерчык і Орлік, і таўро пашэрагоўшчыка за нумаром 9. Таму, спадарства, мая калекцыя і калекцыя краязнаўцаў Светлагоршчыны, Шацілкаўшчыны папоўнілася яшчэ адным артэфактам.